Добрый дзень. У эфіры Еўрарадыё. Сёння ў цэнтры ўвагі перазагрузка адносін з Украінай, новае аблічча каардынацыйнай рады і вялікая дыпламатычная гульня ў Лондоне. Пра тое, што засталося за кадрам афіцыйных прэс-рэлізаў, гаворым з дарадцам Святланай Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе і парламенцкім супрацоўніцтве Анатоліем Лебедзькім. Вітаю вас, спадар Анатоль. Вітаю вас і наших радыёслухачоў. Заклікаю вас усіх быць актыўнымі, пакідайце каментары, пытанні ў чаце пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна. Пачнем з тэмы, якая ўскалыхнула інфармацыйную прастору, доўгачаканага візіту ў Кіеў і прамога дыялогу на найвышэйшым узроўні. Хаця мы можам гэта нават называць і перамогай. Нарэшце гэтая сустрэча сапраўды састаялася, вельмі доўга мы ўсе яе чакалі. Дык вось, сустрэча Ціханаўскай і Зеленскага – гэта магутны сімвал, але што ўсё ж такі змянілася на ўзроўні, як бы мовіць, працоўных сталоў? Ці ёсць ужо канкрэтныя зрухі ў пытаннях там легалізацыі беларусаў і разблакавання банкаўскіх рахункаў, напрыклад? Ну, ведаеце, у мяне таксама формула працоўна выглядае так. Учора перамовы, сёння дзень, заўтра вынік. І гэта такі ідэальны варыянт. Усё ж такі, калі мы гаворым пра зрухі, то мы азначаем іх больш на палітычным узроўні. Мы можам канстатаваць як вынік, што сапраўды Кіеў становіцца адным з трох цэнтраў, якія сістэмна працуюць па Беларусі. То бок з'яўляецца канкурэнцыя Вільні і Варшаве. І я бачу патэнцыял Кіева такі, што гэта можа быць не адзін з трох цэнтраў, можа быць нават і першым цэнтрам. Падаецца, вось пасля візіту, пасля таго, што я бачыў, што я чуў, амбіцыі там вельмі высокія, і гэта рэальна вельмі моцны вынік. Па-другое, вынікам я б назваў бы тое, што Украіна зараз падала заявку не толькі ў еўразвяз, але падала такую умоўную віртуальную заявку, каб быць еўрапейскім лідарам з палітычнага пункту гледжання і маральнага. І для гэтага таксама ёсць усе падставы. І натуральна, што калі мы едзем туды з візітам і трапляем вось у гэтую стратэгію, Украіна хоча быць рэгіянальным еўрапейскім лідарам, то гэта таксама вялікі пазітыўны вынік. Спускаемся крышку ніжэй на прыступку. Што з'явілася ўжо пасля таго, як завершыўся візіт? Раней у нас, калі мы глядзім на інфраструктуру, вось структуру арганізацый, якія працуюць сістэмна па Беларусі, то мы маглі адзначаць, што это група за дэмакратычную Беларусь у Верховнай Радзе Украіны. Вось яна найбольш маштабна працавала па беларускаму кейсу. Ну, былі там адзін-два супрацоўнікі у МЗС, якія таксама адкладвалі за тое, каб там змухваць пыль з папак. Зараз мы маем спецпрадстаўніка Украіны па Беларусі. І тут я адзначу як адметнасць, што ён выбіраўся і узгаджаўся з Зеленскім. Зеленскі сам вызначаў, хто будзе гэтым спецпрадстаўніком. Гэта вельмі важна, таму што прадстаўнікоў можа быць шмат, а вось не кожны з іх узгадняецца на ўзроўні прэзідэнта Украіны. І місія па Беларусі, яна як бы дэ-факта была, але зараз яна атрымае легітымацыю, бо на адкрыцці місіі прысутнічаў віцэ-міністр замежных спраў. Гэта азначае, што місію прызнаюць як інстытуцыю беларускую, і з ёй гатовыя працаваць. Вот бачыце, нават на пальцах адной рукі гэта ледзь змясцілася, але ў мяне ёсць і яшчэ большая колькасць, ужо больш такіх, можа, так скажам, тактычных зрухаў і вынікаў. Таму што на наступны дзень, як Святлана Ціханаўская пакінула Кіеў, я арганізоўваў разам з дэпутатамі Верховнай Рады Украіны івэнт у парламенце. Гэта было вельмі правільным рашэннем, таму што людзі не будуць доўга чакаць вынікаў. І падчас гэтай сустрэчы, дзе былі і добраахвотнікі, і прадстаўнікі пераходнага кабінета, каардынацыйнай рады, офіс Святланы Ціханаўскай, дэпутаты былі, мы дамовіліся пра некаторыя вельмі практычныя рэчы. І скажу так, вось
калі раней депутаты не прымалі нейкіх рашэнняў, каб Верховная Рада, депутаты былі хроснымі для беларускіх палітвязняў, то зараз яны попрасілі, каб я даслаў ім там, даецца 12 кейсаў беларусаў, украінцаў, якія сядзяць у беларускіх турмах за тое, што яны падтрымоўвалі Украіну. Раней гэтага не было, яны не хацелі становіцца хроснымі. Зараз яны попрасілі спіскі. Это, здаецца, маленькія такія штрыхі, але яны гавораць пра тое, што сапраўды павярнуўся тварам Кіеў да Беларусі, і ёсць адчуванне не толькі жаданне працаваць, але несці адказнасць. Ясна, дзякуй вялікі. Вось калі мы з вами рыхтаваліся да гэтага эфіру, калі я вас запрасіла, вы згадалі, што ёсць рэчы, пра якія не пісалі ў медыях. Ці можаце вы яшчэ крыху прыадкрыць заслону, што, магчыма, яшчэ было важнага, што можна было б вось агучыць прыватна для нашых слухачоў і гледачоў? Ну так, мне падаецца, гэтага не было, хоць там быў і пул журналістаў, які суправаджаў Святлану Ціхановскую. Я звярнуў бы вось зноў жа на дэталькі, якія пацвярджаюць вось тыя высновы, з якіх я пачаў з вами эфір. Саміт рэгіёнаў, які адбываўся у гэтыя дні у Киеве, калі там была Святлана Ціхановская, ён быў важнай палітычнай падзеяй. Бо куратарам гэта выступаў офіс прэзідэнта Украіны. І Зеленскі, выступіўшы з яго прамовай, усе яму падзякавалі апладысментамі, і была такая чаканне, хто там далей будзе, хто можа быць выступаць пасля прэзідэнта Украіны. Натуральна, спікер парламента, прэм'ер-міністр, важныя госці, якія там былі фізічна альбо былі запісаны. Але другім на трыбуну выйшла Святлана Ціхановская. Вот это была з аднаго боку нечаканасць, а з другого боку гэта падкрэслівае, наколькі Кіеў сур'ёзна ставіцца да этой новай стратэгіі па Беларусі. І гэта шмат пра што сведчыць. Магчыма, звычайныя людзі на гэта не звяртаюць увагі, але той, хто займаецца палітыкай, хто ведае тое, што называецца пратаколам, дыпламатыяй, ён ведае, што на такіх сустрэчах усё ідзе па іерархіі. Спачатку ідуць самыя галоўныя спікеры. Вот гэта быў штрых, але ён быў такі свядомы, і ён якраз яшчэ раз падкрэслівае, наколькі Украіна зараз гатова упісвацца за Беларусь. Падкрэслівае гэта дэталь, але яна вельмі важная. Таксама, як і ўзровень бяспекі, які быў арганізаваны. Такая дэталь, мы калі былі ў Чарнобыльскай зоне, Святлана Ціхановская сказала, вельмі хочу падысці да гэтага калясо, якое там кола агляду знакамітая, і вельмі лаяльная, так скажем, лаяльная ў адносінах падчас размоў служба бяспекі катэгарычна сказала не. Бо ёсць пратаколы, і там маршруты, дзе яны загадзя не прайшлі, і дзе не стаяць іх людзі, это было забаронена. Як бы здавалася там 100 метраў прайсці. Але гэта зноў жа падкрэслівае тое, наколькі ўсё было сур'ёзна, насколькі ўсё было арганізавана на самым высокім узроўні. Вяртаюся зноў да выступа Зеленскага, ён узгадаў шмат якія краіны, якія дапамагаюць, якія важныя для Украіны. Але персанальна у яго прамове прагучала толькі зварот да Святланы Ціхановскай, якая знаходзілася ў зале. Зноў жа, гэта маленькі штрых, але ён гаворыць пра шмат што. Такім чынам раблю выснову. Акно магчымасцей адчынілася, а вось зараз шмат што залежыць ад нас, ад беларусаў, з чым мы уводзім у гэтае акно. І тут хацеў бы звярнуць увагу на такую дэталь. Канешне, важны і такія пытанні дыскусійныя, каго ўзнагародзілі, як узнагародзілі, правільна гэта ці не, на гэта трэба таксама час. Але я хацеў бы, каб толькі гэтымі праблемамі не запоўнілася гэта адчыніўшаяся акно магчымасцей. Туды патрэбна ісці з ідэямі, з прапановамі, з планамі, і гэта зараз тое, што з'яўляецца і магчымасцю, і выклікам для ўсіх нас.
Дзякую вялікі, давайте пакуль яшчэ мы ў гэтай тэме так і не перакрошылі ў наступную, я зачытаю некалькі пытанняў з нашага чату. Вялікі дзякую вам, спадарства, што вы такія актыўнымі. Шмат ужо пытанняў прыйшло. Вожык патрыёт. Раней ва ўкраіне казалі, што сістэма працуе так, што дэпутаты чакаюць сігнала ад Зяленскага. Ці пачулі дэпутаты сігнал? Мабыць, была зваротная сувязь. Дякую, вы сапраўды адзначылі важную адметнасць украінскай палітыкі, што многае, калі не ўсё, вырашае банкавая, таму што это прэзідэнцкая форма кіравання раз і па-другое вайна. Таму раней дэпутаты былі адкрытыя для размоў, а зараз яны адкрытыя і для справаў. Я ўжо узгадаў вот той івент, які мы ладзілі літаральна на другі дзень пасля завяршэння рабочай паездкі Святланы Ціхановскай у Верховнай Радзе. І мы там дамовіліся пра вялікае кола пытанняў, з якімі выступілі падчас гэтай сустрэчы добраахвотнікі. Там ужо прайшлі з рукі, калі былі прынятыя змены ў закон, які рэгулюе прававы статус добраахвотнікаў, не толькі беларусаў. Але застаюцца яшчэ пытанні. І вось падчас гэтага абмеркавання было зазначана, што ў Верховнай Радзе знаходзіцца праект закона, я не буду зараз называць лічбу, баюся памыліцца, але ён там ужо знаходзіцца да другога чытання. І вось было прапанавана і добраахвотнікам, і валантэрам, тым зацікаўленым, каб зараз мы ўзялі гэты праект закона і далі свае канкрэтныя прапановы, якія датычаць усяго пераліку праблемаў. І гэта наш шанец, это наша магчымасць. Дэпутаты яшчэ раз сказалі, што мы вот зараз гатовы ўсё гэта апрацоўваць і падаваць на галасаванне ў Верховную Раду. Я скажу, што пасля нашай паездкі ўжо з Верховнай Рады ад групы «За дэмакратычную Беларусь» у Кабмін пайшло пісьмо, якое распачынае, ну так скажам, змаганне дэпутатаў за тое, каб пашпарт, пратэрмінованы пашпарт беларуса ва ўкраіне разглядаўся як легітымны. Это праблема, з якімі сутыкаюцца многія. Мы якраз у Верховнай Радзе распавядалі, што ёсць ужо прэцэдэнты, калі пашпарт, які закончыўся, ён прызнаецца, напрыклад, у Гішпаніі, гэта самы свежы прыклад. І яны на аснове вот гэтага падрыхтавалі паперу і адправілі у Кабмін. Яны гатовы за гэта упісвацца. Таксама, дарэчы, як пакуль просто паабяцалі разгледзець уважліва вот эту ініцыятыву маці аднаго з беларускіх добраахвотнікаў, якая збірае подпісы, каб званнем Герой Украіны адзначаліся не толькі грамадзяне Украіны. Вот я вам назваў як мінімум там 3 ініцыятывы, якія ўжо пайшлі ў працу пасля паездкі Святланы Ціхановскай у Кіев. Яшчэ одно пытанне вось у дадатак да гэтага. Влад Гарбачёв, напэўна так, Яўген Магда ў эфіры ў вас выказаўся аб тым, што аб эфектыўнасці паездкі ў Кіеў трэба будзе казаць толькі пасля таго, як з'явяцца вынікі. А якіх выніках варта нам чакаць? Ну, не ведаю, мы з Магдай, Магда, відаць, у вас на Еўрарадыё. Конечно. Так, ну, натуральна, все правильно. І я казаў пра формулу. Учора перамовы, і сёння дзеянні, заўтра вынікі. І так спрабуем і размаўляць. Вынікі невялікія, маленькія можна чакаць вось у бліжэйшы час. Я вам говорю пра хросных. Это рашэнне можа быць прынята і заўтра, і паслязаўтра дэпутатамі, якія заявяць, што яны хросныя для беларускіх палітвязняў, чаго не было. Магчыма, у бліжэйшы месяц нешта зрушыцца па вось тых па пашпарту пратэрмінованым. Калі мы гаворым пра закон, ну тут мне складаней сказаць, там ёсць свая павестка, але з улікам таго, што і Зеленскі асабіста сустракаўся, Сібіга міністр, я думаю, что вот якраз беларускае пытанне становіцца прыярытэтным. То тут можна чакаць, што ў бліжэйшы час могуць быць вельмі такія выразныя зрухі ў заканадаўчым плане, якія датычаць беларусаў. Але нам падкрэсліваю, трэба не толькі чакаць, але самім фармуляваць гэтыя ідэі, прапановы, планы і ісці ў Верховную Раду і іншыя структуры ўлады.
Ясна. Дзякуй вялікі. Яшчэ адно пытанне. Спадар Анатолій, мы незалежная медыа, мы не здаем толькі прыемныя пытанні. У нас шмат пытанняў у чаце, у тым ліку пра тое, што вось вы кажаце, што варта казаць пра стратэгіі, пра працаваць над гэтым, так, над будучымі вынікамі, але ж усё ж такі адбылася падзея, і была такая ситуация. Бронислав Ткаченко пишет: есть вопрос для Анатолия насчет долгожданного визита в Киев. Почему не было организованы нормальные встречи с добровольцами, которые по большей части недовольны офисом? Ну, сапраўды ёсць такая сітуацыя. Мы бачым у соцсетках, так, шмат добровольцаў выказваюць крытыку вельмі часта ў бок офіса. Вось. І чаму менавіта вось былі тыя людзі, якіх узнагароджвалі, а не тыя людзі, якія ўжо ваююць даволі даўно? Ну, дякую за пытанне вам. Я мог бы отказать просто, что я не займаюся пытаннями добраахвотнікамі, я не адшальваю камісію ні по узнагароджанню, ні по пахаванню, я займаюся іншымі справамі. Але скажу ўсё ж таки, бо як грамадзянін мяне гэта чалавека таксама закранае. Думаю, самая вялікая праблема была, ведаеце, у чым? Таму што ў сутках 24 гадзіны. Гэта раз. Вельмі сціслы быў час, і ўсё было прапісана па хвілінах. Вот гэта я магу падкрэсліць. Па хвілінах. Былі сустрэчы з добраахвотнікамі. Я толькі не магу, зноў жа, экспертна гаварыць, што это былі правільныя там ці неправільныя добраахвотнікі, але яны былі. Было ўзнагароджанне, якое вызвала таксама шмат пытанняў. Трэба ўсё-такі канстатаваць, што Святлане Ціхановскай трэба абавязкова праз нейкі час ехаць зноў не толькі, можа, у Кіев, можа, і у Адэсу, дзе ўжо было запрашэнне, у Львоў, і сустракацца з усімі, з кім толькі магчыма. Хачу падкрэсліць, і ведаю гэта дакладна, што вот яна абсалютна адкрытая да сустрэч, да камунікацыі, ні ад адной сустрэчы, якая там была ў павесе дня, я не чуў, каб яна сказала, вот з гэтымі я не буду сустракацца. Вот гэта праўда. А ўсё астатняе, ну, давайте будем спрабаваць наганяць. Я думаю, пра тое, што ўзнагароды тут сапраўды бракуе, што трэба больш нейкай празрыстасці, яснасці, зразумеласці. Вот гэта не хапае. Але, зноў жа, няма тут любімчыкаў у офіса, у Ціхановскай, што вот яна вызначала там. Не, яна палагаецца там на тых, здаецца ж, і гэтым займаліся тыя, хто самі добраахвотнікі. І яны давалі гэтыя прапановы. Таму, на мой погляд, першае, бракуе часу, гэта сапраўды так, не хапае тых камунікацый. Другое, трэба больш празрыстасці, адкрытасці па некаторых накірунках, асабліва тыя ж самыя ўзнагароды. Ну і думаю, што ў бліжэйшы час, вось зараз, калі адбылася гэта паездка, то Святлана Ціхановская дакладна цягам года будзе не адзін раз ва ўкраіне. Бо калі не было б гэтага візіта, нельга планаваць наступныя. Вось мы ў верасні рыхтуем форум астрожскіх, які вельмі важная пляцоўка, і да гэтага была. І думаю, што сярод тых, хто будзе удзельнікам гэтага, будзе Ціхановская. Значыць, будзе магчымасць зладзіць сустрэчы новыя і з добраахвотнікамі, і з валантэрамі, і з беларусамі, і з прадстаўнікамі украінскага боку. Ну, гэта добра, дакладна, што ёсць такія планы, і Святлана Ціхановская сапраўды сустракаецца з рознымі людзьмі, заўсёды адкрытая да кантакту, але гэтым разам сапраўды гэта выглядала так, нібыта, баяліся нешта сапсаваць. Што вось вырашылі сустрэцца з больш-менш лаяльнымі там людзьмі, зрабіць такую нейтральную гэтую сустрэчу, так, вось, каб нехта нешта не сказаў не тое, каб не пачуць крытыку, гэта сапраўды так выглядала. Ну, ведаеце, для мяне было самым важным пунктам па добраахвотніках, што Святлана Ціхановская дакладна выканала. Першае месца, куды яна паехала ў Украіне, гэта была магіла Машы Зайцевай. Вот і гэта было тое, што было абсалютна правільна, я лічу, і потым быў мемарыял Жизнеўскага і астатніе. Вось у гэтым кантэксце трэба сказаць, што ўсё выглядала окей. Наконт таго, што скажуць, ведаеце, я не ведаю, я за сябе скажу. Вось мы пайшлі ў Верховную Раду, і там прыйшло недзе 10 добраахвотнікаў. Я іх не адбіраў.
Я падаўляючую большасць навогул не ведаю, хто яны. Але просто у мяне была задача даць магчымасць гэтым людзям выказацца у Верхоўнай Радзе пра свае праблемы. І я бачыў просто, як яны выходзілі з якімі тварамі, мне падаецца, ўсё было окей. Але ў іх быў абсалютна вольны мікрафон, яны маглі гаварыць усё, што заўгодна, ніякай там цэнзуры. Таму, калі-нікалі мы шукаем у пустым пакоі чорнай кошкі, якой там няма. Але падкрэсліваю, калі гэта канструктыўная крытыка, напрыклад, вот з кім канкрэтна трэба было, я чую, што ні з тым не сустрэліся, а вось з кім патрэбна было сустрэцца, і хто складзе вот гэты спісак правільных там добраахвотнікаў. Мне, напрыклад, вельмі цяжка ў гэтым разабрацца, падкрэсліваю, я тут не эксперт, я не займаюся гэтым пытаннем, але падказвайце, як гэта арганізаваць наступны раз, вот зрабіць нейкі такі, не ведаю, адбор правільны, які б задаволіў усіх. Калі ласка, я звяртаюся і да тых, хто нас глядзіць і слухае. Так, да, вось тут людзі таксама каментуюць. У мяне прэтэнзіі да Ціханаўскай прыватна няма, яна таксама іх не абірала. У Светланы график на каждые 5 минут был расписан, и везде все надо было совмещать с охраной. Такие проходят у нас. Так само комментары. Есть... Для простых украинцев от визита Тихановской ничего не изменится. Они считают бессмысленным визитом, ибо они ждали, что она будет решать, чтобы самолеты и ракеты не летали с территории, наверное, хотели сказать, Беларуси. А написали з Украіны, да. Сапраўды Светлана Ціханаўская не вырашае гэтае пытанне, і сваімі рукамі поймаць самалёта, я думаю, ёй не ўдасца. Скажыце, калі ласка, якім будзе наступны крок ва ўкраіне, каб завяршыць гэтую тэму, так? Ці варта чакаць, напрыклад, адкрыцця ўжо паўнавартаснага дыпламатычнага прадстаўніцтва, напрыклад, дэмакратычных сіл у Кіеве ўжо ў найбліжэйшыя месяцы? Вы кажаце, што ў нас ёсць прадстаўнік, якога абіралі разам з Владзімірам Зеленскім, так? Што далей? Глядзіце, ёсць прадстаўнік, і гэта пакуль абсалютна дастаткова, таму што ён з'яўляецца часткай вялікай магутнай структуры, як і Міністэрства замежных спраў, і у яго ёсць мандат, у яго ёсць паўнамоцтвы. І з гэтым мандатам і паўнамоцтвам можна чакаць выпрацоўкі стратэгіі Украіны па Беларусі. У свой час яе распрацаваў, ёсць ужо варыянт стратэгіі, які распрацаваў Кізім. Я думаю, што это можа быць асновай, і зараз трэба дапрацаваць эту стратэгію і зрабіць яе рабочым планам. Вось гэта то, што ў бліжэйшы час патрэбна ад прадстаўніка Украіны па Беларусі. Ён чалавек кампетэнтны, ён у курсе многіх падзей, ён шмат што рабіў па Беларусі. Я думаю, што тут не спатрэбіцца час на тое, каб увайсці ў праблему, азнаёміцца з спецыфікай. Ён ужо працуе з першага дня свайго прызначэння. Вось, гэта то, чаго трэба чакаць і у бліжэйшы час. А другое, я думаю, што вельмі важна, і ставілася гэта пытанне Светланы Ціханаўскай, каб была створана міжведамсная група, у якую пайшлі прадстаўнікі розных структураў. Бо можна, напрыклад, дамовіцца аб чымсьці ў Верхоўнай Радзе, але, напрыклад, міграцыя проста будзе гэта блакаваць. Ці інша нейкая служба. Таму патрэбна вось такая інстытуцыя, такая структура, якую б увайшлі прадстаўнікі розных ведомстваў, міністэрстваў, але якія былі заточаны на вырашэнне пераліку беларускіх праблем. Вось гэта, мне падаецца, у бліжэйшы час, калі будзе зроблена стратэгія плюс міжведомасная група, гэта вялікі крок наперад. А з нашага боку нам таксама пасля візіта патрэбна стварыць свае працоўныя групы па розных накірунках, якія б зараз займаліся вось тым, пра што я казаў. Ідэі пераўтвараць у пункты планаў, знаходзіць сваіх хаўруснікаў і ўжо праз стратэгію, якую будзе выпрацоўваць Чарнагор, і праз міжведомасную групу прасоўваць, каб яны былі рэалізаваны на практыцы. Это тое, што на бліжэйшы час, на бліжэйшыя некалькі месяцаў задачы.
Спадар Лебедька, калі адносіны паміж дэмакратычнай Беларусю і Украіны яны трошки становяцца цяплей, так ўжо ёсць прынамсі нейкі кантакт, нейкая дыпламатыя. Вы кажаце пра трэба працаваць, трэба планы, там нешта там абмяркоўваць, а ёсць нейкі глобальны план. Вось у нас ёсць такой партнёр цяпер Украіна. Што робім? Не, вот якраз план гэта стратэгія. Вот стратегія это ж документ, у якім прописаны мэты задачи, куды мы ідем, на што мы хочам выйсці, а якімі ресурсамі мы гэта робім, хто ў гэтым удзельнічае, размяркоўваем абавязкі і реалізуем гэтую стратэгію на практыцы. Гэта якраз і ёсць вось пакрокавае дзеянне, што мы можам рабіць. Ці ўсё мы можам там прапісаць, я не ведаю, але глядзіце, вось што яшчэ зноў жа вяртаюся да нейкіх глобальных пытанняў. Мы доўгі час дыскутуем, вось, калі завершыцца вайна і будзе нейкі перамоўны працэс, а хто там будзе ад Беларусі, ці будзе там навогул Беларусь за гэтым сталом перамоваў. Так вот сёння можам сказаць, калі мы працягнем тое, што было пачата ў Кіеве, то мы можам мець наше прадстаўніцтва за гэтым сталом перамоваў. І гэтым прадстаўніком можа быць Зеленскі. Вось калі у нас будзе супольная стратэгія, то натуральна ён можа адвакатаваць гэтую стратэгію. І гэта вельмі важна, таму што без Зеленскага не будзецца ніякі перамоўны па працэс без удзелу Украіны. А наша зараз задача якраз зрабіць усё, каб Украіна, якая пойдзе на гэтыя перамовы, каб у яе папцы была старонкай, што там для Беларусі. Не для Беларусі Лукашенко, а для Беларусі, для грамадзянаў, для 9 мільёнаў людзей. Это пытанне бяспекі, гэта пытанне перспектывы. Таму зноў жа я вяртаюся, з чаго мы пачыналі. Некаторыя называюць гэтую паездку гістарычнай. Гэта гучыць, можа, крыху рэжа вуха, але сапраўды гэта вакно магчымасці, і наша задача зараз это максімальна выкарыстаць. Я ведаю, што я буду рабіць у бліжэйшыя часы. Гэта звязана з Верховной Радой Украины, и тут есть разумение, на что мы можем выйти. Тут может довольно так сціпла много, потому что, подкресливаю, банковая вырашая, это все-таки президентская республика и форма кіравання, але Верховная Рада может стать тут так само еще больше активной. Мы уже размовляли с ними, они ранее, когда я домовлялся с депутатами, они мне говорили: Анатоль, добре, вот хай там литовский сейм выступить з этой инициативой, а мы ее подтримаем. То зараз, вот, что першае, што я з імі пачаў размаўляць, вы павінны быць не удзельнікамі працэса, а вы павінны быць лідарамі гэтага працэса. Это азначае, што у парламенцкай асамблеі там Рады Европы, парламенцкай асамблеі АБСЕ зараз я хацеў бы чакаць, што менавіта украінская дэлегацыя выступіла з ініцыятывай такой-такой па Беларусі, каб яны былі праактыўныя. Не устраиваліся ў нешта, не ўбудоўваліся, а самі давалі ініцыятывы. І гэта вельмі важны зрух. Вот, калі гэта адбудзецца, таму што калі выходзяць на трыбуну украінскія дэпутаты, іх усе слухаюць. Іх усе слухаюць. Там звычайна поўная зала. І калі вот зараз мы гэты інструмент задзейнічаем, тут не трэба перабольшваць нашы магчымасці у парламенцкім вымярэнні, то гэта, гэта будзе вельмі вялікі зрух. Ясна, дзякуй вялікі. У нас у чаце ўжо абмяркоўваюць тое, якой магла бы быць сустрэча Святланы Ціханаўскай з беларускімі добраахвотнікамі. Як гэта зрабіць, як арганізаваць? Ёсць прапановы адправіць усім паведамленні, нехта адклікнецца і прыйдзе на гэтую сустрэчу, каб там прыватна гэта было, не ведаю, больш там і іншыя розныя прапановы. Можаце, дарэчы, пазнаёміцца ў нашым чаце і пачытаць, як каментуюць. Ёсць адно пытанне, я не ведаю, ці па адрасу яно ці не. Ці пабудавалі пускавыя для расійскіх дронаў у Беларусі? Ціханаўская і Латушка пацвярджалі гэты факт без прамой спасылкі на ГУР. Ведаеце вы што-небудзь пра гэта? Гэта пытанне гучала на некаторых сустрэчах, дзе я фізічна знаходзіўся, і гучала з украінскага боку, як факт. Таму я якраз говорю, што гэта праблема, якую абазначае там не толькі Латушка і Ціханаўская, а украінскі бок.
А далей ужо гэта для экспертаў, для спецыялістаў. Зразумела, дзякуй. Але каб быць моцным партнёрам для Украіны, трэба мець парадак ва ўласным доме. А там цяпер час вялікіх рэформаў. Нядаўна адбыліся выбары ў каардынацыйную раду. Эйфарыя прайшла, пачаліся будні і размовы пра рэформу. Мінулыя выбары ў каардынацыйную раду паказалі, што старая структура буксуе. Якую галоўную сістэмную змену вы прапануеце, каб ператварыць каардынацыйную раду з дыскусійнай пляцоўкі ў рэальны протапарламент? Дзякуй. Сапраўды, мне ёсць шмат крытычных заўваг да дзейнасці каардынацыйнай рады, як відаць, і у тых, хто нас зараз глядзіць і слухае. Але я, калі крытыкую, то я імкнуся заўсёды нешта яшчэ прапаноўваць. Вот тады будзе такі баланс. Калі гэтага няма, то выніка таксама не будзе. Я падчас гэтай ўсёй кампаніі моцна абараняў выбары. Я не адвакатаваў там каардынацыйную раду саму, а выбар як працэс. І хачу гэта яшчэ раз паўтарыць, скарыстаць гэтай магчымасцю. Сёння выбары адзін з галоўных выклікаў пагрозаў для беларускага рэжыму. Я думаю, калі б у іх была магчымасць навогул забараніць слова выбары, яны б гэта зрабілі. Таму што толькі мы гаворым пра выбары, гэта ахілесавая пята Александра. Ён не здольны выйграць ні адны выбары, сумленныя і справядлівыя. Ні прэзідэнцкія, ні парламенцкія, ні нават мясцовыя. І таму нам з вами, вось тут я хацеў бы, каб у нас была сітуацыя блізка да кансенсуса, патрэбна падтрымоўваць выбары як працэс. Таму што нават калі это будзе невялічкая альтэрнатыва, нават у межах некалькіх там тысячаў удзельнікаў, то на яе будуць звяртаць тыя, хто жыве ў Беларусі. І маленькія нават выбары, яны могуць стаць моцнай альтэрнатывай. Таму што гэтага няма і не будзе ў бліжэйшы час у Беларусі. А цяпер да каардынацыйнай рады. Так, моя самая галоўная прэтэнзія да каардынацыйнай рады, што за гэты час яны і не спрабавалі па вялікаму рахунку стаць протапарламентам. Гэта для мяне застаецца інстытуцыяй, якая кандыдат у протапарламент. Для таго, каб гэта адбылося, трэба ўнесці першыя змены ў статут і там зафіксаваць гэта. Што вот мэта быць протапарламентам. А калі гэта протапарламент, то трэба зафіксаваць, якія асноўныя функцыі, чым яна мусіць займацца. Бо да сённяшняга дня не зразумела, а чым яна займаецца навогул. І адной з важнейшых функцый гэта якраз і з'яўляецца выпрацоўка, абмеркаванне, падрыхтоўка рэформаў для новай Беларусі. Так, гэта гучыць сціпла, але гэта гучыць сумленна. Не трэба замахвацца на ўсё і ўся. І нават падчас гэтай выбарчай кампаніі, калі многія гаварылі, мы ідём, каб стварыць там нацыянальную армію. Не стварае каардынацыйная рада армію. Гэта функцыя пераходнага кабінета. Вот там яны мусяць думаць пра гэта. А вы мусіце ствараць рэформы, ваенныя рэформы, ствараць праекты законаў, па якіх мы вельмі хутка рэалізуем гэта на практыцы ў новай Беларусі. Вось і ўсё. Пакуль гэта не зафіксавана на паперы і вось тут у галовах, будзе вось такое негатыўнае стаўленне і неразуменне, што такое каардынацыйная рада. Другая важнейшая функцыя – гэта кантрольная. Это азначае, што вы мусіце кантраляваць вось тых, хто ў пераходным кабінеце. І тут мая яшчэ адна заўвага. Нельга ўсё ж такі сядзець на двух крэслах. Сапраўды, вам трэба вызначыцца. Не можа чалец пераходнага кабінета быць і чальцом каардынацыйнай рады. Там хто каго будзе кантраляваць. Я ведаю, мне скажуць, што ёсць прэцэдэнты, што ёсць такая сітуацыя ў Літве, у Брытаніі, але мы з вами і не Літва, і не Брытанія. Давайте просто вучыцца, як кантраляваць. А так у нас усе, і Латушка, і Козлов, і Рыжыченко, і Зазулінская, і усе са сваімі фракцыямі. І потым будуць прыходзіць на справаздачнасць перад кім? Перад самім сабой. Гэта крышку штучна выглядае. А нам трэба адпрацаваць, як вось прынцып падзелу уладаў на практыцы. Паглядзець, як гэта працуе. У мяне ёсць рашэнне, як
вырашыць працаўладкаванне ўсіх чальцоў. Бо у нас на сённяшні дзень, вось на сённяшні дзень, працай заняты толькі невялікая колькасць людзей, якія прадстаўляюць Коордынацыйную раду ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і ў кангрэсе мясцовых і рэгіянальных уладаў. Так, вот яны робяць сапраўдную протапарламенцкую працу. А ўсе астатнія чым займаюцца? Нічым. Але яны жывуць зараз у нейкіх краінах. Ну так давайте створым групы. Тыя дэлегаты Коордынацыйнай рады, якія ў Польшы, ствараюць вот польскую групу, у Нямецчыне там нямецкую гэтак далей. І зладзім ім прамыя камунікацыі з групамі за дэмакратычную Беларусь, якія ўжо створаны ў парламентах. А там, дзе не створаны, паставім ім задачу стварыць групы. І вось хай яны працуюць на ўзроўні канкрэтнай краіны паміж сабой, хай яны вучацца этому парламентарызму, хай яны выпрацоўваюць свае планы. Але ў нас усе 80 дэлегатаў будуць прывязаны да канкрэтнай парламенцкай працы. І ёсць магчымасць яшчэ працаваць у парламенцкіх арганізацыях міжнародных. Там не трэба адных і тых жа людзей накіроўваць, каб яны былі там і там і там і там. Давайте, каб паўсюль былі новыя людзі. І такім чынам, па маіх прыкідках, мы можам недзе там 20-22 чалавекі зноў жа працаўладкаваць у міжнародныя парламенцкія інстытуцыі. Бо ККР гэта яшчэ і школа парламентарызма. Там трэба вучыцца. Ну і апошняе, ёсць рабочыя групы па падрыхтоўцы рэформаў праектаў законаў. Ідзіце туды і працуйце. Так, там няма вось эфіра, там няма Юпітэраў, там трэба кожны раз на тыдзень хаця б там 3-4 гадзіны працаваць з дакументамі, з матэрыяламі, там з экспертамі. Гэта цяжкая, нудная праца. Але вось гэта і ёсць протапарламент. І гэта трэба рэалізаваць. Дзякую вялікі вам. Я нагадаю, што ў нас у эфіры быў Анатоль Лебедька. Мы абмеркавалі інсайды кіеўскіх сустрэч, план рэанімацыі Коордынацыйнай рады, прынамсі мінімальны план і тыя акцэнты, на якія варта сёння звярнуць увагу. Мы працягнем наступным разам. Дзякую усім, хто нас глядзеў, слухаў. Дзякуй вам за пытанні. У студыі для вас працавала Марыся Вайтовіч.